Учора у Чашніках граў канцэрт. Да Менску назад ужо не было як дабрацца, і мяне адвезлі вось у маю вёску чэрцы з Чашнікаў. Я тут пераначаваў у сваёй бабулі. Сёння з раніцы мы размаўлялі пра жыццё-быццё, абмяркоўвалі савецкую ўладу, абмяркоўвалі вайну, як раней людзі апраналіся, што ели. После войны клёш такие красивый, все закрыто тут, рукавцы такие. Такие фигурные были девочки, как ты только знал. А эти гармошка, цимбалы могли быть, там, что еще, это самое, какие-нибудь бубен били. И так польки танцевали. Это клёш только развивался. Что было у Чашніках? У Чашніках адбываўся рэлігійны фэст, адзначалі перамяненне Езуса Хрыста на гары Табор. І мяне запрасіў туды мой сябра, ксёндз Мікалай. Раней ксёндз Мікалай служыў у вёсцы Лучай, і там штомесяц ён ладзіў розныя канцэрты. Лявон Вольскі прыязджаў, Віктор Шалкевіч, Зміцер Вытюшкевіч, гурт Рэха, Рэспубліка Паліна, Алесь Камоцкі. Карацей, ледзьве не ўсе беларускія музыкі пераездзілі вось у гэтую невялікую вёску. Цяпер ён служыць не ў Лучаі, а ў Навалукомлі і ў Чашніках. На маім падворы месяча бегай зоры, моя гаспадарка Васильков дзялянка, чырвоная шыпшына каля майго ганка. У мяне валокі, сінія аблокі, на маім падворы месяча бегай зоры. Твоего прадедушку 4 раза брали. Давай золото и давай лен. Нет льна, нет золота. Ты враг народа, машин. Вот и черный ворон по деревнях люди, до войны дрожали, як осинки. Чи приедут к хате, чи не приедут. К нам, я помню, як ставили маму и папу к стенке, и наставляли пистолеты, и они стояли бледные, як смерть, а мы гвалточку кричали, плакали сидой. Я это помню. Это было, может, який 34-й год. У мамы были зубы, тут коронки золотые. Кажут, ну выбивайте зубы и берите золото. Нате, выбивайте. Стояли вот так вот, по стойке смирно, а это у черном явится, як звяр'ё, и к стенке, и тогда давай. А тогда в конце концов враги народа. Папу забрали, а мы остались малые и мама. А он враг народа. Не дарма теперь говорят, что те самые куропаты, я ж верю, что там гэтые до подписи Сталина там похоронили, может, Бог знает, сколько людей. Цяжка мне зберагчы ад трывога ўсіх, што спаткаць мусіш ты ў жыцці. Дык дазволь нам з табой раздзяліць на дваіх, гэты дзень падзяліць на дваіх. А што будзе далей, а што прыйдзе пасля, невядома ні мне, ні табе. Але ведай адно, мала мне толькі дня, я хотел бы яшчэ і яшчэ. Най-на-ра-най, на-на-най, на-ра-най, на-ра-най, на-на-най, най-на-ра-най, на-на-най, на-ра-най, на-на-най, на-на-най. Я хотел бы што раз прачынацца раней, каб глядзецца даўжэй у твою прыгажосць. А жыццё нам як ноч, а жыццё нам як дзень. Надта ж мала яго, надта мала жыцця, каб памылкі рабіць. Мілавацца не стой, для цябе быць чужым. Я хацеў толькі ноч раздзяліць на дваіх, толькі ноч, толькі дзень назаўжды.
на-ра-най, на-на-най,